У мінулую сераду на базе Шкловскага района адбыўся выязны практычны занятак са слухачамі факультэта павышэння кваліфікацыі Інстытута дзяржаўнай службы Акадэміі кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Удзел у заняткаў прынялі старшыні гар райвыканкамаў, а таксама кіраўнікі адміністрацый у гарадах. Падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Ва ўрачыстай абстаноўцы з духмяным караваем гасцей сустрэў пры ўездзе ў наш горад старшыня раённага савета дэпутатаў Александр Давыдович. Пасля ў зале пасяджэнняў райвыканкама гасцей вітаў старшыня райвыканкама Васіль Віцюноў. Васіль Уладзімірович распавёў пра тое, што на сённяшні дзень уяўляе сабой наш раён, а таксама сцісла спыніўся на перспектывах сацыяльна-эканамічнага развіцця Шклоўшчыны. Далей госці наведалі гісторыка-краязнаўчы музей, дзе дырэктар Ларыса Сільвестрава правяла кароткі экскурс па гісторыі Шклоўскага раёна. Тут жа удзельнікам практычнага занятка ўручылі сувеніры на памяць пра наведванне музея. Аб тэхналогіі вытворчасці газетнай паперы, перспектывах развіцця з улікам стварэння вытворчасці паперы асновы для дэкаратыўна-абліцавальных матэрыялаў распавёў удзельнікам семінара намеснік дырэктара па развіццю завода газетнай паперы Олег Місюроў. Госці наведалі цэх вытворчасці тэрмамеханічнай масы і азнаёміліся з работай папяровай машыны, а после наведали филиал Дома будования. Мы посещаем различные районы нашей республики. Вот, в данном случае у нас на обучении находится группа председателей городских, районных, областных исполнительных комитетов и главы администрации районов в городах. Поэтому учебная программа продумана так, что мы занятия проводим не только в аудиториях Академии управления, но еще и выезжаем на места, потому что один раз увидеть это лучше, чем 1000 раз услышать. Таксама удзельнікі выязного практычнага занятка наведалі лядовую арэну. Каля раённага дома культуры прадэгуставалі традыцыйную шклоўскую страву агуркі з мёдам. А пасля наведалі адкрытае акцыянернае таварыства Александрыйскае, дзе вывучылі арганізацыю работы па перапрацоўцы сыравіны і вытворчасць гатовай прадукцыі на прыкладзе забойнага і каўбаснага цеха прадпрыемства. Сегодня с удовольствием посещаю Шкловский район. Еще раз убеждаюсь в том, что здесь живут трудолюбивые люди, которые умеют работать, которые могут получать результат и в непростых условиях, не жалуются на трудности, а умеют их побеждать. Поэтому я желаю и в дальнейшем такого же динамичного развития, тем более, что это родина нашего президента. Мы всегда об этом помним, всегда равняемся, флагман и в Могилевской области. То, что хорошее здесь есть, оно есть. Мне очень нравятся сады, красивые поля сегодня и ухоженные, видно, что будет урожай. Пускай так и будет.